Пагадненне прадугледжвае тэхніка-эканамічную дапамогу кітайскага боку. Гэта незваротныя грошы. Вядзе нагляд за работамі па будаўніцтве і накіроўвае фінансаванне кітайская энергабудаўнічая карпарацыя. Вельмі рад удзельнічаць у адкрыцці. Мы шмат будуем у Беларусі і гэтыя дамы. Паспяховая рэалізацыя сацыяльнага праекта. Спадзяюся, мы працягнем работы і надалей. У Беларусі кітайцы працуюць больш за 6 гадоў. Будавалі мінскую ЦЭЦ-5 электрастанцыю ў Новалукомле. Кажуць, што да выбару беларускіх партнёраў падыходзілі вельмі адказна. Я думаю, китайской стороне было интересно работать с нами в комплексе. Имеется в виду, мы как производители железобетонных конструкций, так и являясь генподрядчиком, можем выполнять комплексную работу. Гэты двухпад'ездный дом на 120 кватэр побудавалі за 8 месяцев. Социальные дамы есть у Бабруйску и Осиповичах. Адпаведна пагадненню урадаў дзвюх дзяржаў, будоўля социальных дамоў працягнецца. На наступным этапе на Магілёўшыне их будет яшчэ 7. Акрамя Магілёва и Бабруйску, яны з'явяцца ў райцэнтрах Быхаве, Климовичах, Крычаве. Андрей Шуляк, Александр Артемьев, Навіны рэгіёна.